Explorers, pioneers. You said science is about admitting... Цяга да даследавання ў нас у крыві – гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? Deal. Вітаю! У эфіры праграма «Грамадзянская навука», дзе мы разбіраемся ў тым, як нашы чалавечыя паўсядзённыя звычкі могуць уплываць на навакольнае асяроддзе. Сёння пагаворым пра тое, што на нас апранута, пра хімію ў вадзенні, якая робіць тканіну мяккай, устойлівай для вільгаці і яркай, чаму адзенне можа быць крыніцай мікрапластыку і таксічных рэчываў, і як зразумець, ці бяспечнае яно для нас і планеты. Дапаможа нам разабрацца старшыня фонду «Неруш Натура» Уладзімір Зуеў. Добры дзень. Сёння каля 65% усяго адзення ў свеце вырабляецца сінтэтычных валокнаў. Пераважна з поліэстэру, нейлону і акрылу. І гэта, па сутнасці, пластык. Вось пры кожным мыці такога адзення губляе да 700 тысяч мікравалокнаў. Часцінак. Яны трапляюць у ваду, далей у рэкі, акіяны, дзе іх ужо знаходзяць нават у марскіх арганізмах і ўжо нават у пітной вадзе. І даследаванні паказваюць, што часцінкі мікрапластыку сёння выяўляюць нават у чалавечай крыві і плацэнце. І частка яго менавіта з тэкстылю. Праблема ў тым, што гэтыя часцінкі не раскладваюцца ў прыродзе і з часам могуць змяняць сваю структуру і назапашваць і пераносіць нават таксінныя рэчывы. Вопратка можа быць крыніцай забруджвання нават тады, калі мы яе проста мыем. Сапраўды так, але важна памятаць, мы можам уплываць на гэтую негатыўную сітуацыю, калі будзем ведаць, як выбіраць матэрыялы і як даглядаць за імі. Кажуць, што апроч мікрапластыку у вопратцы хаваюцца яшчэ іншыя хімічныя сюрпрызы. Фарбавальнікі, розныя прылады для насычэння матэрыялаў, і калі мы выбіраем адзенне, найчасцей глядзім на колер, фасон і цану. Але за гэтымі параметрамі стаіць цэлы свет хіміі, фарбавальнікі, фіксатары, адбельвальнікі, і кожная тканіна праходзіць дзесяткі апрацовак. Так, у цяперашняй тэкстыльнай прамысловасці выкарыстоўваюць каля 8000 розных хімічных злучэнняў, у тым ліку сінтэтычных, і толькі частка іх рэгулюецца заканадаўствам. Асноўная мэта гэтых рэчываў – палепшыць уласцівасці тканіны, зрабіць яе мяккай, устойлівай да зморшчвання, да вільгаці, бруду або выцвітання на святле. Якія з гэтых дабавак бяспечныя, ці ўсе яны бяспечныя? Сапраўды, напрыклад, каб адзенне не мяла, тканіны прапітваюць фармальдэгіднымі смоламі. Фармальдэгід – гэта канцэраген, і ён нават у невялікай колькасці, невялікай канцэнтрацыі можа выклікаць раздражненне скуры і дыхальных шляхоў. Яго вельмі часта знаходзяць у танных кашулях або нават дзіцячым адзенні. А каб стварыць непрамакальны эфект тканіне, выкарыстоўваюць ПФАС – поліфторвуглервадародныя рэчывы, вядома як вечныя хімікаты. Яны не раскладваюцца ў прыродзе і ўжо выяўлены ў крыві больш за 90% насельніцтва зямлі, якіх абследавалі. А такія рэчывы выкарыстоўваюць не толькі ў восеньскіх куртках або ў спартыўным адзенні, але ў тэнтах, парасолях і абутку. Але калі яны вечныя хімікаты, то чаму яны трапляюць у прыроду ці ў чалавечы арганізм? Яны трапляюць пры апрацоўцы, калі мы, напрыклад, у пральную машыну апускаем або нават уручную. І нават калі мы проста іх носім і дождж вымывае іх з тканіны, яны трапляюць у навакольнае прыроднае асяроддзе. Купляючы так званую мембранную куртку, мы што, можам, нават не думаючы, прынесці дадому крыніцу небяспечных хімікатаў? Так, асабліва калі гэта танныя аналагі без экалагічных стандартаў. Еўрапейскі саюз, дарэчы, ужо абвесціў праграму пра паступовую забарону гэтых ПФАСаў да 2030 года. А што з фарбавальнікамі? Это таксама хімія, таму што менавіта з фарбавальнікамі тканін звязана адна з найбольш прыкметных праблем, як тэкстыльнай прамысловасці, так і навогуле адзення як крыніцы забруджвання.
Пры вытворчасці тканін штогод выкарыстоўваецца каля 1,5 мільёнаў сінтэтычных фарбавальнікаў, да 20% сусветнага забруджвання вады, і не толькі, дарэчы, у Азіі ці ў Афрыкі, але таксама і ў Еўропе, напрыклад, у Беларусі, прыпадае на тэкстыльнае афарбоўванне. Асабліва небяспечныя азафарбавальнікі. Гэта сінтэтычныя рэчывы, і некаторыя з іх выдзяляюць на працягу свайго жыцця, так можам сказаць, араматычныя аміны, якія валодаюць канцэрагенным дзеяннем. То бок, калі мы бачым яркую футболку за 5 еўра, цана такой яркасці – гэта хімічнае забруджванне? Менавіта. У такіх выпадках церпіць не толькі скура чалавека, але гэтыя фарбавальнікі могуць пранікаць нават у кроў. Калі вы іх праўляеце ў пральную машыну, калі вы іх чысціце, то трапляюць і ў рэкі у тых краінах, дзе яны вырабляюцца, это Індыя, Бангладзеш, В'етнам, ну і ў рэках, якія цякуць па нашай тэрыторыі. Напрыклад, у той жа самай Азіі вада ў рэках літаральна фарбоўваецца ў месцах скідвання ад тэкстыльнай прамысловасці ў сіні або чырвоны колер, ну, у залежнасці ад таго, якія тканіны фарбуюць на фабрыках. А што яшчэ утрымліваецца ў вадзенні апроч фарбавальнікаў і фармальдэгіду? Спіс вельмі доўгі. Напрыклад, фталаты. Гэта пластыфікатары, якія выкарыстоўваюцца для друку на адзенне лагатыпаў і розных прынтаў. Гэтыя фталаты негатыўна ўплываюць на гарманальную сістэму чалавека. Або на нілфенолы. Гэта паверхоўна актыўныя рэчывы, якія таксічныя для водных арганізмаў. Ну, а хлораарганічныя адбельвальнікі, антыпіраны, якія выкарыстоўваюцца для прыдання тканінам нездольнасці загарацца, або біцыды, якія выкарыстоўваюцца, каб адзенне не пакрывалася цвіллю падчас транспарціроўкі, гэта ўсё небяспечныя рэчывы. І ўсё гэта застаецца на тканіне, нават калі мы яе носім? Так, асабліва, калі адзенне дрэнна вымыта пасля вытворчасці, то есть так званая першасная апрацоўка. Даследаванні Еўрапейскага агенцтва па хімічных рэчывах паказалі, што да 30% дзіцячага адзення утрымоўвае сляды фармальдэгіду і фталатаў вышэй за норму. А гэта вельмі небяспечна. То, што вы кажаце, гучыць вельмі трывожна, але ці ёсць нейкія бяспечныя, даступныя тэхналогіі? Ну, безумоўна, сёння вельмі актыўна развіваюцца альтэрнатывы. Праўда, можна гэта нават сказаць, гэта старое, мінулае тэкстыльнай прамысловасці. Водарастваральныя або раслінныя фарбавальнікі, напрыклад, з індыга або куркумы. Або выкарыстоўваюць біотэхналагічныя працэсы, калі пігменты для фарбовання вырошчваюцца бактэрыямі. Ну, а небяспечны фас замяняюць васкавымі або сіліконавымі пакрыццямі. Ну, а адбельванне можна праводзіць без ужывання хлору, а пры дапамозе кіслароду або перакісі вадароду. То бок мода можа быць все ж такі чыстай і не толькі вонкава, але і хімічна таксама. Так, і гэта ёсць кірунак устойлівай хіміі. Ён ужо даўно ўваходзіць у індустрыю, і шмат якія буйныя брэнды адзення укараняюць стандарты, блюсайн і нулявы скід небяспечных хімікатаў. Скажыце, а што яшчэ можна зрабіць для таго, каб адзенне наша было бяспечным, і як тут людзі могуць дапамагчы? Ну, самае галоўнае, каб сам спажывец адзення у сябе запытваўся, з чаго гэта зроблена, або хто гэта вырабіў. Асэнсаваны попыт – это лепшы стымул да зменаў. Ну, але як звычайнаму пакупніку зразумець, што адзенне, якое ён бачыць у краме, бяспечна? Перш за ўсё звяртаць увагу на эка-сертыфікацыю адзення. Напрыклад, знак Экотэкс стандарт 100 гарантуе, што тканіна не утрымлівае шкодных рэчываў. Або існуе міжнародны стандарт арганічнага тэкстылю ГОЦ. Ён гаворыць пра тое, што валокны, якія выкарыстаны для вырабу гэтага адзення, яны бяспечныя для здароўя і прыроднага навакольнага асяроддзя. Або эка-сертыфікат блюсайн. Ён паказвае, што кантралюецца ўвесь вытворчы працэс, уключаючы нават энергазатраты і выкарыстанне вады. А калі няма такіх знакаў на вопратцы? Ну, тады звяртайце ўвагу, перш за ўсё, на пах, якасць тканіны, краіну вытворцы і самі матэрыялы. Самымі бяспечнымі з'яўляюцца, канешне, натуральныя. Это бавоўна, воўна, лён. Ну, а занадта яркія або ненатуральныя тканіны часта сведчаць пра хімічную апрацоўку. А што тады рабіць людзям, якія, напрыклад, любяць спорт? Там шмат штучных матэрыялаў выкарыстоўваецца. Дарэчы, штучныя матэрыялы таксама могуць мець эка-сертыфікаты, так што і сінтэтычныя валокны могуць праходзіць эка-сертыфікацыю на еўрапейскі знак Экотэкс стандарт 100. Тады як людзям далучыцца? Бо мы размаўлялі не раз пра розныя прыклады таго, як жыхары могуць удзельнічаць у такіх акцыях з
абшару грамадзянскай навукі, то вось у гэтай сферы адзення што тут існуе? Па ўсім свеце цяпер ідуць праекты, дзе звычайныя людзі дапамагаюць збіраць дадзеныя пра мікрапластык. Вымяраюць колькасць валокнаў пасля мыцця, фатаграфуюць забруджванні, дзеляцца вынікамі пра мабільныя праграмы. Ну, ёсць ініцыятывы па разгадцы складу тканіны і адсочванні ўстойлівых брэндаў. То бок мы можам стаць часткай даследавання нават проста з дому. Са сваёй пральнай машынай. Так, гэта і ёсць сутнасць грамадзянскай навукі, калі кожны дапамагае навуцы сваімі назіраннямі. То, можа, вы маглі б некалькі простых парад прывесці для слухачоў? Ну, вядома, мыйце адзенне пры нізкіх тэмпературах і чым менш, чым радзей, тым лепш. Гэта змяншае знос тканіны і выкід разам з вадой мікрачасцінак. Карыстайцеся спецыяльнымі мяшкамі для мыцця мікратканін. Ну, напрыклад, Gepifrent. Выбірайце натуральныя матэрыялы для свайго адзення. Гэта бавоўну, лён, воўну або ліацэл. І падтрымлівайце тыя брэнды, якія адкрыта публікуюць звесткі пра хімічную бяспеку і выкарыстоўваюць экасертыфікацыю свайго адзення. А яшчэ, магчыма, можна менш купляць, але якасней. Напрыклад, паводле ацэнак ААН, штомесяц на сметнік трапляе каля 92 мільёнаў тонн тэкстылю, і значная частка гэтых рэчаў насілася ўсяго некалькі разоў. Так, і трэба памятаць, чыстая мода і бяспечнае навакольнае асяроддзе пачынаецца не з колеру сукенкі, а з яе складу і паходжання. It's like we've forgotten who we are now. Explorers, pioneers. You said science is about meeting Цяга да даследавання ў нас у крыві, гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. You? Deal.